вобразы милые родного краю, смуток и радость моя. Что мое сердце до вас порывае, чим так прикованы я? К вам мои узгорочки родного поля, речки, курганы, лясы, полные смутку и жальбы нядоли, полные сумной красы. Только я лягу и в очи закрыю, бачу я вас перед собой. Тихо проходите вы, як живые, зяючи милой красой. Чуется гомон неспелые нивы, тихая жальба полёв, лесу высокого шум гуд счастливый, песня могутных дубов. Тут Якуб Колас нарадзіўся 3 лістапада 1883 года. Ён пісаў: «Пры шляху шырокім, дзе стаіць камора, я на свет радзіўся пад глухі шум бору, позняю парою восенню гнілою». Па ўспамінах мамы Якуба Коласа сюды ў хату зашла жабрачка. А ў гэты час была такая гісторыя. У князя Радзівіла тут быў целятнік, месціўся ён каля лясніцтва. І ваўкі перадушылі вялікую колькасць целят. На ў гэты час Ганна Юрыўна наварыла мяса і пачаставала жабрачку. А жабрачка, якой ведала, што яна есць мяса, якое дралі дзікія звяры, раптам спужалася, пачала на ікону маліцца. «Ой, Божа, Божа, забяры мой грэх, я такая грэшная мяса наелася, якое дралі дзікія звяры». Ну, а Ганна Юрыўна здзівілася і кажа: «А чаму нельга есці?» А кажа: «Хутка пост, ды ў народзе такое паданне ёсць, што калі наесіся мяса, то калі народзіш, то дзіцётка будзе вельмі дрэнная». «Ну як, кажа, будзе дрэнная?» — спужалася Ганна Юрыўна. «Ой, кажа, або злодзей будзе, або п'яніца, як хлопчык». Ну, і тут нарадзіўся будучы народны паэт Беларусі Якуб Колас, лёс якому гатаваў стаць чалавекам сусветна вядомым. Бывала, в добрую погоду ідзе Міхал адзін з абходу. І хоць чуваць, што ныюць ногі, але зварочвае з дарогі і робіць круг. Бо як стрымацца, каб не зайсці палюбавацца і ярыною, і жытамі. Ідзе, а ветрык з каласкамі вядзе прыемную размову і цешыць душу леснікову. Міхал падыдзе і прыстане, і лаву жыцейка агляне, ды возьме ў рукі асцярожна, яшчэ не спелы і парожні, ён жытні колас і паглядзіць, рукою лёгенька пагладзіць, як бы сынка свайго малога. У сэрцы дзякаваў ён Бога. Сям'я тут пражыла 12 гадоў. 12 гадкоў. Колас піша, што калі хату адбудавалі, што вось у глыбі двара стаяла хата, выглядала зухавата, сярод запушчанай будовы, як бы шляхцянка засцянковая. Павет з гумном стаяла радам, пад ёю сані, панарады, а садок быў, правда, невялічкі, 2 верабінкі, 1 дзічка, а сярод іх ліпка маладая, як бы ўнучка дарагая. Так як Якуб Колас сам выхадзіць з сялянскае асяроддзе, ён жыццё сялян цудоўна пісаў. І як казаў Александрович, што няма нідзе з такой сілай, каб была апісана жыццё беларускага народа, быт, этнаграфія. І сам Александрович назваў паэму «Новая зямля» энцыклапедыяй жыцця нашага народа беларускага. Вось узяць мару бацькі, купіць зямлі. Людзі лічылі, што гэта зямля толькі выхад з того становішча, якімі яны былі. А жылі людзі вельмі бедна. Напрыклад, калі взяць Мікалаеўшчыну, зямля пясчаная, пустая, вельмі пустая, да і той не хапала. Вось менавіта чаму ў Мікалаеўшчыне рэвалюцыйны рух. Таму што і Сенькевіч, і Якуб Колас, яны ж ужо масцітыя былі, яны вывучаныя былі гэтым жыццём народным. Поэтому яны падтрымлівалі і рух рабочых, і рух сялян. 1905 год, рэвалюцыя в России, апозіцыя да цара. І поэтому яны вырашылі падтрымаць, поэтому нелегальны настаўніцкі з'езд, рэвалюцыйны 9 ліпеня 1906 года. Арганізатарам Якуб Колас, Александр Антонович Сенькевич, яго лепшы сябра, Алесь Садович, трылогіі на родственнях.
Вось такая цікавая гісторыя. Гэта і ўнутраны свет народа, яго незадавальнення. І людзі думалі, што яны толькі зямля ім дасць свабоду, што яны цяжка памыляліся. Свабоды, зразумела, не было свабоды. За активную помощь крестьянам деревни Пинковичи в борьбе против панов и за участие в подпольном учительском съезде Виленская окружная судебная палата в 1908 году приговорила Якуба Колоса к 3 годам тюремного заключения. Слово «радость», слово «чары» в образ вечно юных весен. Ёсць ты всюду, у солнца, у хмары, ты глядишь праз неба просень. Лашчешь слух мой слово зяння, отуляешь сердце лаской. Ночь и вечер, день, свитанье обняло ты слово краска. Дядька Антось, Колосов дядька, был майстер на все руки, умел плесці с коренчиков, с лозы. А коли Якуб Колос уже поступал в Нясвижскую наставницкую семинарию 15-годовым, ему дядька Антось специально сплел такие вот докладно такие куферок. С ручкой он был, как чемоданчик, легенький. И он вез с собой там белизну, книги, продукты с собой, коли ехал в семинарию. И это была такая привычка его вошла за этим сундучком, что потом были анекдотичные выпадки уже в советский час. Когда Якуб Колос был депутатом Верховных Советов СССР и БССР, и вот приходится ехать на сессию Верховного Совета в Москву. Едет Цыковская делегация, Сауминовская от Беларуси, а Якуб Колос едет с таким вот куферком. Конечно, многим это было не досподобы. Соромились многие эти высокие чины. Говорили, ну, Зацин Михайлович, ну что вы эту старизну с собой тягаете? Может, вы гроши шкодуете, так мы скинемся, вам купим нормальный чемодан. Были каких крокодиловой скуры чемоданы были, а Колос с таким вот плетеным куферком. Колос говорил, едьте без меня, я один заеду, а Колоса познают с любым куферком, хоть в Париж. И он ведал себе цену и не стеснялся. На станции Тихорецкая в ночь украли у него этот чемоданчик. И что самое крыўдное было, там ничего такого каштоўнага особливо не было, может, змена бялизны, там, ці еще один костюм. Але самое головное, что в таким куферку он вез готовый амаль что рукопись поэмы Симон Музыка. Ну, думал, там у час отпочинку трохи подкорректируя его, и можно будет сдавать у друг. Но украли, и никто не вернул. И пришлось Колосу Симона писать наново. Другий раз. Вот такая история, это куферка. В этой хате летом 1912 года отбылась первая встреча двух волотов нашей белорусской литературы – Купалы и Колос. Так что тут земля такая вдвойне святая. Тут ходили ноги не только Колоса, но и Купалы. Ну, до 1912 года им не доводилось сустракаться. Хотя и наведали один одного уже по творчести. Уже вышли сборники «Купаловская жалейка», «Гусляр», песни «Жальбы» Якуба Колоса. И вот запрашаю в гости. Ну, написал он так у листе, что будешь ехать, приедь у Столбцы, не пошкодуй 2 рубля, найми рамизника, было трудно найти, тут лясы были радзивилловские богатые, дорог не было, хай тебе привязить. Ну, а Купала 2 рубля пошкодовал, не так же шмату его взялось от их рублев. И он купил лепш 2 бутылки горелки. Вот в этой хате, за этим столом. И вечерали. Ну, и вот Колос писал, первую встречу мы с Купалом ознаменовали очень солидной выпивкой. На завтра встали, мне было очень плохо, была тошнота, голова болела. Купала смеялся надо мной, что слабак ты в этом деле. Но Колос писал, что на следующий день я подтянулся и ни в чем не уступил Купале на этом поприще. Вот с тех пор началась их дружба на все життя. Они шли поплеч, разом, однолькова, моцная, народная наша песнярня.
Ну, часто нам питання задають, чи любив гарэлку Якуб Колас. Но я ўспамін скажу, што ён нам, дочы, сказаў, калі вылітую гарэлку, што мы з Янкам купала, выпілі, то Нёман выйшаў без пірагоў. Я зноў хачу зірнуць назад пад тыя стрэхі родных хат, дзе зачалася пыцявіна, дзяцінства мілая часіна, дарогі, вечныя дарогі. На ўрачыстым сходзе 3 лістапада ў Ташкенце партыйная савецкая грамадскасць і прадстаўнікі беларускага народа адзначалі 60-годдзе народнага паэта Беларусі Якуба Коласа. Дорогие товарищи, приношу мою искреннюю благодарность всем вам, почтившим меня своим вниманием. Мое 60-летие отмечается в обстановке войны, вдали от родной земли, которую разоряет лютый враг. Но белорусский народ поголовно восстал против немецких поработителей, и я глубоко верю в нашу победу. Далёка ад сваёй радзімы сустрэліся Якуб Колас і дзед Талаш. Многа нямецкіх акупантаў улажыў стары Талаш у зямлю. Яму зараз 99 гадоў, але рука старога палескага партызана не хоча ведаць стомы, пакуль немцы яшчэ ў яго роднай Беларусі. І ўвогуле Якуб Колас вельмі зямны чалавек быў. Вельмі зямны. Калі ўзяць Янку Купалу, Янка Купала больш узнёслы, больш рамантык быў, таму што яго асяродак бы дваранскі, шляхоцкі быў. А Якуб Колас менавіта з простага народу, з сялянскага асяродку ён. І гэты быт народу ён вельмі добра ведаў. Яго мары, яго думкі беларуса ведаў. Ну, сам адсюль. В 1947 годзе Колас заехаў сюды па дарозе з кампаніяй, там былі яго прадстаўнікі па выбарах. Начаваў у этой хаце тут. Мне было 4 гадкі, но я ўжо к таму часу ведаў на памяць Савося Распушніка, Якуба Коласа, вершаванае вялікае апавяданне, другія вершы. Ну, конечно, быў накрыты стол, сядзелі за столом. И меня малого поставили на табуретик, и дед попросил, почитай вот своему двоюродному деду, Костушу, Савося Распушника. Я читал этот верш. Колас вельми сподобалось, меня обнял, поцеловал и достал с кошелька 2 вялизные бумажки. 100 рублей купил, это были великие такие листы. Но за это гроши смешно отрымалось. Мать купила мне чаровики. Но чаровики были твердые такие, я не любил их ходить. Ну и праз тыдзень поехали мы с дедом Юзиком и с бабой Любой моей на рынок у Столбца. Чаровики были на мне обутые. Мулили они мне, мешали. Я пробовал их снять, завязал в узлы на шнурках. Ну, сидел на возе. Подходит цыганка. И мне дае котелок неких разлезлых цукерок, подушечек, там комяк целый был. Развязала мне это чаровики, сняла их с ног у меня и пошла себе далее. Приходит баба с дедом. Чаровики где? А цукерки откуда? Фу, говорю, четко дала. Продал чаровики Колосов подарунок, как кажется, за комяк цукерок. Якуб Колас помогал, як мог, своим землякам, тут родни своей. Колас вельми много рассылал гроши разным людям и помогал, чем мог. Хотя он был по натуре скуповатый трохи. Такая сялянская закваска была. Вот откупал и он отзначался тем, что вот это такой свою ощадность. Он не любил, когда ему новый костюм купляли. Пойдут сыны купить новый костюм, то мой батьку ехать в Москву на сессию. А что я в этом не познаю меня костюм, и это дома. Не хотел, не любил этой роскоши, ведал цену
працы, цану грошай. От, напрыклад, як ён працаваў у акадэміі навук, Якуб Колас, віцэ-прэзідэнтам быў, то ён сваю зарплату не атрымоўваў. Ён прыносіў касіршы спіс адрасоў і прасіў яе: вот, возьмі сабе на расходы, а гэтыя грошы разашлі па гэтых вот адрасах. Не атрымоўваў сам. Так што Колас быў добры па душы, спагадаў людзям, но не быў такі растранжыраны. Я пайду да яе, да каханай маёй, каб ізноў яе голас пачуць. Няхай думкі мае пабягуць чарадой, як чародкамі хмаркі плывуць. І я волю ім дам, дзе ім люба ляцець, як ляталі, бывала, даўней. Палячу з імі сам, буду песні там пець, каб адчуць сваё шчасце паўней. Не скажу толькі я, што мне люба яна, і як добра мне з ёю пабыць, бо каханка моя, моя радасць са сна, што пры лесе, як панна, стаіць. Якуб Колас, ён як быў, такі застаўся чалавекам зямлі. Ён вельмі перажываў за ураджай, які будзе ураджай. І неаднойчы ён гаварыў, што ёсць дзве рэчы, якія падымаюць мне настрой. Гэта добра напісаны верш і дождж, які прайшоў у час. Ён заўсёды глядзеў на барометр, нават і калі была засуха, то ён вельмі хваляваўся, нават яго былі такія папыткі гэты барометр разбіць, як быццам барометр у гэтым вінаваты. Захавана было да сталага ўзросту некае такое дзіцячае ўспрыманне свету. Я думаю, што гэта ўспрыманне свету у яго атрымалася таго, што ён дзяцінства правёў у лесе. Прыгажосць гэтых краявідаў, стаўбцоўшчына, наднямодня паклала гэты адбітак успрымання светлага і цудоўнага, нягледзячы на тое, што як у кожнага чалавека няма чалавека такога, калі б яго не былі хвіліны і некага адчаю, і некая незадаволенасць. Ён гаварыў, што адчуванне адзіноты у мяне было яшчэ з ранняга юнацтва, і гэту адзіноту скрасіла толькі моя Маруся, Марыя Дмітровна. Дарэчы, з Марыяй Дмітровнай ён пазнаёміўся ў Пінску, калі настаўнічаў, Марыя Дмітровна таксама настаўнічала. Яны жылі ў адным доме, кватаравалі. Пабраліся ў 1913 годзе, там нарадзіўся сын Даніла, іх першынец. Марыю Дмітровну ён вельмі любіў, таму што гэта быў, можна сказаць, сапраўды эталон маці, жаноцкасці. Яна яго аберагала, яна яго глядзела, она глядзела гэтых траіх дзяцей, і яна была вельмі добразычлівая да ўсіх. А тое, што Колас любіў Марыю Дмітровну, сведчаць яго вершы, яго лісты. У лістах ён яе інакш не называе, як «Моя дарагая Маруся». Цікавы сам факт тое, што Колас пісаў, што я прысвячаў вершы Марыі Дмітровне, але ёй не паказваў, а хаваў іх у пільчаку. І аднойчы Марыя Дмітровна ўбачыла гэтыя вершы, пытаецца: а каму это прысвечаныя вершы? Ён кажа: гэта табе прысвечаныя вершы. Яна: чаму ты мне не паказваў? І Колас здзівіўся: ну як я буду друкаваць і паказваць на свет тое, што ў мяне гэта ў душы толькі для цябе адной прысвечанае. Я хачу аб табе з кім хоць слоўка сказаць, сэрца гора, тугу і сумненні прагнаць. Але толькі ж няма з кім мне сум падзяліць, і я мушу адзін перажыць, перабыць. Калі ён заставаўся сам-насам, то, конечно ж, у яго былі розныя думкі і цяжкія думкі, таму што страта жонкі, сына. І вот
Адчуванне гэтай адзіноты яго вельмі гняло. Он писал, что ведь я люблю жизнь и все, что утверждает эту жизнь. И в то же время я осознаю, что я тот сучок на дереве, который прошел все стадии жизни, у которого были свои весны, лето, осень и зимы, и который отжил свое время и сух, и понемножечку тлеет, и остатки тления сбрасывает на землю. Вот у яго былі ўнукі, якія ён вельмі любіў. Ён радаваўся ўнукам, ён пісаў у лістах пра сваіх унукаў, ён любіў сваіх нявестак, ён любіў сваіх сыноў. Гэта быў проста такі стан звычайны чалавека, калі раптам стане неяк абыякава, сумна, і ты расказваеш пра гэта. Не абавязкова гаварыць, он мог бы і прамаўчаць і не напісаць, што вот я адчуваю сябе адзінока. Любы з нас можа у нейкі момант сябе адчуць адзінокім, але мы проста пра гэта нікому не гаворым. Колас ён такі быў вельмі адкрыты ў душы, з вельмі мяккім, добрым сэрцам, з чулаю душою. Таму што я ўвесь час гавару і сама сабе думаю, што чалавек, які не будзе мець чулую душу і добрае сэрца, ён ніколі не напіша цудоўных вершаў, і асабліва такіх лірычных адступленняў, якія маюцца ў Коласа. Яго ж любы ўзяць верш, яго такія цудоўныя лірычныя адступленні, любы ўзяць празаічны твор, цудоўныя адступленні. Вот эта чуласць, яна выліваецца. І пасля большасць нас, беларусаў, не ведаюць, які Колас быў гумарыст. І вот уявіце сабе, што Колас сядзіць у кабінеце, у цішы, ён папісаў, затым прыходзіць ноч, ён часта мучыўся бессоннем. І замест таго, каб ныць, ці нейкі адчай падаць, ён піша вершык. Вельмі харошы, цудоўны, як бы дзіцячы вершык. Вецер сцішыўся ў бары, і ты сцішся, спі, стары. Тут няма жывой душы, сам сябе ты калышы. Панад рэчкай дрэмле дуб, задрамей ты, Якуб. Выбег зайчык з-пад дуба, люлі, люлі, Якуба. Сціхла, змукла дарога, люлі, люлі старога. Апошнія гады жыцця вельмі хварэе моцна. І лёгкія хварэюць у яго, і сэрца вельмі баліць у Якуба Коласа, прыступы ідуць адзін за адным. А тут яшчэ апендыцыт. Ды такія дрэнныя апендыцыты, а рабілі ў лечкамісіі яму доктар Бобрык, прафесар. Рабіў аперацыю. Ну і гаворыць, кажа, вам, Константин Михайлович, не трэба ні рукою, ні ногою, не круціцеся, ляжыце ровненько і все. А то, что, таму што вельмі аперацыя дрэнная была. Ляжыць Колас, не шавянецца, ні туды, ні сюды. Ну, думаю, тут не можна, там не можна. Нічого рабіць не можна. Ну, думаю, што можна. І ён давай верш складаць. Ну, склад цудоўны верш. Пачытаць вам? Можа, хай не записываюць. Добрый доктор Бобрык, але страшны ножик. Выража апендыкс, пакладзе на ложак. Не махні рукою, не лемні ногою. Покуль каля попа дзірку не загое. Але ўсё мяняецца, час усё заліжа. Ой, дзякуй, доктор Бобрык, што не разоў ніжай. Цудоўны. Колас быў вельмі гасцінным чалавекам. Ён любіў, калі да яго прыходзяць. Для яго гэта не было абузай, а было гэта ў радасць. І паколькі ён меў ўсё-такі магчымасць, а гэта былі пасляваенныя гады цяжкія, ён імкнуўся ўсіх пакарміць. Поэтому любілі вельмі маладыя прыходзіць пісьменнікі да яго. Ён не толькі даваў парады, літаратурныя парады, падтрымку, ён, дарэчы, вельмі дапамагаў шмат, падтрымліваў маральна пісьменнікаў, паэтаў, маладых, пачынаючых, але ён яшчэ добра іх частаваў. У Коласа маюцца вельмі цікавыя словы, адрасаваныя да Пшыркова. Вам, маладым, трэба будзе вывучаць усё і як трэба ацаніць. Толькі не крывіце душой, як некаторыя нашы цяперашнія крытыкі і гісторыкі. Абапірайцеся на факты. Гаварыце праўду. Нясіце яе каля самага сэрца.
Старых пісьменнікаў зараз усяляка хайваюць, а яны вартыя павагі. Мінулага няма чаго баяцца, як прывіда ўначы. Мінулага баіцца той, хто не ўпэўнены ў сваім сённяшнім і заўтрашнім дні. Сілачом стаіць дуб разложысты, здалёк відаць пышны верх яго, а ўнізу пад ім ёман сцелецца, срэбнай стужкаю разліваецца. Эй ты, дуб стары, сын вякоў сівых, много бур ты знёс на вяку сваіх. Калі заходзіш у дом Коласа ці цяперашні музей, музей не хочацца называць, таму што сапраўды гэта проста дом Коласа. Адкрываеш дзверы, бярэшся за ручку дзвярэй, за гэту ручку браўся Якуб Колас. Глядзіш у люстэрка, у гэта люстэрка глядзеўся Колас. Ідзеш па лесвіцы, гэты скрып па гэтай лесвіцы нават уяўляецца, што такімі ўжо цяжкімі крокамі па скрыпучай лесвіцы Колас падымаўся да сябе ў кабінет. Дом Коласа ён напоўнены коласам. Калі пачынае змяркацца, то такое адчуванне, што хтосьці ходзіць, нават паскрыпвае. Я ўпэўнена, што гэта Колас, ён сочыць за кожным з нас, што мы робім. Ці дакладна мы выконваем тое, што ён нам пакінуў у сваім запавеце. Я часовы вандроўнік. Я гадзінай адлічаны. Я той, каму пора сказаць. Я ваш нядоўгі госць. Надыходзіць вясна. Жыццё абуджаецца з новаю сілаю. І я так моцна звязана з жыццём, што мне не хочацца пакідаць вас, мае сябры, мае лясы, мае лугі, мае рэчкі, мае крыніцы і чорнагаловыя баравікі. Я прыйшоў у жыццё не для сябе самога. Я прыйшоў дзеля вас. Калі вам будзе добра, калі вы пойдзеце па праўдзівай дарогі жыцця, калі вы будзеце мець на ўвазе не толькі сябе, але і народ, які пусціў вас у жыццё. І калі вы будзеце жыць народам, дзеля народа, тады я скажу, няхай жа будзе шчасліва ваша дарога.